Каю! Пата! Слоня! Лула! Сонечка! Покайо! Добрий день, Покайо. Вітаю, Лула. Вітанечка! Покайо, что ты... ясно. У тебе новый сябар. А ведаеш, як завецца гэта чароўная істота, Покайо? Хто з вас дапаможа, Покайо? Хто з вас скажа, Покайо, што гэта такое? Мотылёк! Гэта мотылёк! Ма-ты-лёк! Правильно, гэта матылёк. Мотылёк! О, здаецца, матылёк зноў паляцеў. Мотылёк! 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 Чакай, Покайо, а можаш... Мотылёк! Як я ўжо казаў, Покайо, табе будзе прасцей, калі... Покайо! Покайо, пачакай. А можаш... Мотылёк! Раз, два, тры, чатыры. Раз, два, тры, тут чатыры. Пата. Я бачу, ён робіць практыкаванні. Устаць. Раз, два, тры, чатыры. Раз, два, тры, чатыры. Покайо, можа, паспрабуеш быць трошкі... Мотылёк! Мотылёк! Цішэйшы. А куды падзеўся Пата? Пата! О, Пата, вось ты дзе. Матылёк паляцеў туды, Пата. Давайце паглядзім, куды матылёк накіраваўся гэтым разам. Тут слоня адпачывае пад цёпленькім сонейкам. Мотылёк! Мотылёк! Покайо, калі дазволіш даць параду? Вось ён дзе. Мотылёк! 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 Мотылёк!
Мотылек. Ведаешь, что хотела сказать Сонечка своим Хто з вас падкажа пакаё, што Сонечка мела на ўвазе пад Цішэй! Будь цішэйшы. Менавіта. Малайчына пакаё. Гэта значыць цішэй. Гэта сапраўды выдатная думка. Я і сам спрабаваў прапанаваць тое самае, калі... Оу, так, прабач. А рэч у тым, што матылькі баяцца любога шуму. Правильно, лепш паводзіцца ціха. Так вы не напужайце матылька. Малайчына, віншую пакаё. Так, прабачце. Віншую пакаё. Бывайце, да сустрэчы. Шчыра дзякуем клубу кемлівых дзяцей «Жэўжык», Станіславу Янукову, Сергею Адзянцу, Лявону Спірыдонаву, Валерыю Мяцельскаму, сям'і Анфімавых, Максіму Кузьмічу, Мацею Маланцы і Алене Ваяйковым, Алесе Мірону Яраміру Савановичам, Сергею Еніну, Вітушцы і Ірыне і ўсім фундатарам за падтрымку.